Браты, прашу вас, маліцеся за памерлых у чыстцы, бо яны церпяць нязносныя мукі. Так казаў святы Станіслав Папчынскі, заснавальнік кангрэгацыі мар'янаў. Отец Станіслав лічыў малітву за памерлых найвышэйшай праявай любові, і таму ён зрабіў яе прыярытэтам свайго жыцця і адным з фундаментаў харызмату мар'янаў. Будучы капеланам у войсках караля Яна Сабескага на войнах з Турцыяй, са шведамі, ён бачыў шмат смерцяў жаўнераў, якія паміралі непадрыхтаваныя. Як кажуць біёграфы, отец Станіслав часта меў візіі, бачанні чыстца і нават праходзіўся па чыстцы. Калі ён вяртаўся з гэтых візій, узрушаны ён казаў братам: сапраўды, той, хто можа маліцца за памерлых, а не робіць гэтага, той чалавек без сэрца. Малітва за памерлых у лістападзе асаблівым чынам звязана з першымі 2 днямі, урачыстасцю усіх святых і ўспамінам усіх памерлых вернікаў. Гэтыя 2 дні нібы вызначаюць напрамак усяго лістапада. Калі мы скіроўваем наш позірк у вечнасць, прыпамінаем пра вечнае жыццё і памятаем, што наш зямны шлях таксама некалі скончыцца. Спачатку мы дзякуем Богу за незлічоныя легіёны святых, якіх мы маем у небе. Пасля просім за тых, хто яшчэ знаходзіцца на дарозе ачышчэння, каб сустрэцца з Богом у раі. Усе мы ведаем народнае свята дзяды і звязаныя з ім традыцыі. Гэта вельмі прыгожы дзень, але ён крыху засланяе, зацірае сапраўдны сэнс успаміну ўсіх памерлых. Це не проста успамін нашых продкаў, не проста памяць пра тое, як яны жылі, і смутак па тым, што адышлі. Гэта сапраўднае літургічнае дзеянне, акт міласэрнасці, учынак добра тым, хто гэтага патрабуе. В гэтым дні з'яднаюцца 3 касцёлы: касцёл трыумфуючы, касцёл церпячы і касцёл пілігрымуючы. Навошта мы молімся за памерлых? Па-першае, гэта выраз нашай любові, хрысціянскай адказнасці. Памятаем пра тых, хто адышоў да вечнасці, мы іх любім, жадаем ім добра, а некалі і самі будзем патрабаваць такой малітвы. Аднойчы отец Станіслав сказаў: у небе мы будзем мець столькі святых апекуноў, колькі самі правядзем туды з полымя чыстца. Як мы можам маліцца за нашых памерлых? Па-першае, добрай справай з'яўляецца святая імша, ахвяраваная за памерлых. Можам ахвяроўваць за іх нашыя малітвы, самыя розныя: ружанец, літанія, вяночак да Божай міласэрнасці, навенны, набажэнствы і іншыя. Можам ахвяроўваць за іх адпусты, якія атрымоўваем. Прыгожай справай з'яўляецца ахвяроўваць за іх нашыя ўчынкі міласэрнасці, пасты і вырачэнні. У парафіях і касцёлах Беларусі ў гэты час актавы малітвы за памерлых, актавы дня задушных адпраўляюцца нешпары за памерлых, святы імшы. Калі чытаюцца так званыя выпамінкі, карткі з імёнамі памерлых,